Паважаныя гледачы, вітаю! Чым толькі не спрабуюць напужаць геймераў і іншапланетнікамі, і паранармальнымі з'явамі, і звычайнымі маніякамі. Аднак геймеры прызвычайліся. Таму ў 2020 годзе ім вырашылі паказаць ультыматыўна крыважэрнага нячысціка. Голас, што гром, крылы, што гільяціны, а вочы напоўнены ненавісцю. Каб гульцы не памерлі ад страху, ім усё ж прапанавалі гуляць не супраць, а за гэты жах на ножках. Кіраваць такой істотай няпроста, але я паспрабую патлумачыць, як у гэта гуляць. Наш дэман можа хадзіць, як смерць, можа бегаць, як дзікае паляванне, можа прыгінацца, як тыгр перад нападам, можа рабіць усялякія надзвычайныя штукі сваёй дзюбай. Ну і дэманстрацыя гром голасу і крылаў гільяцінаў. Відавочна, што знішчэнне свету для такой істоты справа некалькіх секундаў. Але наш гусак вырашае для пачатку знішчыць ментальнае здароўе жыхароў маленечкай вёсачкі. План знішчэння ёсць часткай гульні. Першая ахвяра нашай шкоды на ножках – адзінокі дзед. Мочым яго. Ну, так, вадзічкай. Потым забіраем яго шапку. Дзед пачынае разумець, што перад ім увасабленне зла і спрабуе замаскіравацца пад беларуса. Але відавочна, што для беларуса яго занадта мала палігонаў. І няма жырбы ў вачах, бо ў яго няма вачэй! Жыццё дзеда можна лічыць зруйнаваў, так, а гэта што? Чорт з гэтым знакам, наўрад ці мы ўбачым ще такі. Рушма далей. Гусак сустракае жанчыну, што мае зброю супраць яго. Але выкарыстаўшы ўсе свае здольнасці, ён яе знішчае, зброю, людзі на потым. Так, а гэта што пасядзі ў гаражы і падумай над сваімі паводзінамі. Потым наш дэман сустракае маладую істоту, што не мае страху перад ім, і выпраўляе гэта. Страх будзе забяспечаны да канца жыцця. А яшчэ гусак робіць так, каб яго паказвалі па тэлевізару, бо можа. Далей знішчальнік ментальнага здароўя сустракае свайго сябра, што няспынна працуе, пужаючы людзей. Але ён стаміўся, таму наш гусак яго падмяняе і атрымлівае чырвоную стужку. Але са стужкай трэба быць асцярожным, бо пакуль яшчэ жывыя людзі могуць яе забраць. Наогул складваецца такое ўражанне, што людзі не надта хочуць бачыць нашага гусака. На наступнай лакацыі прасцей не будзе. Там людзі лічаць, што нашага гусака можна проста ўзяць і выгнаць. Але да кожнага з іх можна знайсці падыход. Падыход можа быць максімальна міралюбівы, без фаталіці, так сказаць, а можна і не прабачыць такое чалавечае нахабства. Ну, што тут дадаць? Спакойная, медытатыўная гульня. Можна смела раіць дзецям ад 3 до 30. Калі хто памятае ведае гульню, як дастаць суседа, то гэта ідэя па духу даволі падобная. Асабіста я лічу, што даваць больш, чым $10 за такое ў стыме можа быць неапраўданым. Але калі купляць па зніжцы, то чаму і не? Наканец я пакіну цікавы факт адносна назвы гэтай гульні. Untitled Goose Game можна перакласці як безназоўная гульня ў гусака. Але калі выканаць усе квесты, то ў канцы можна атрымаць карону. То бок варыянт перакладу «гульня ў нетытулаванага гусака» мае права быць. Бо гусак у пачатку сапраўды не тытулаваны, а ў канцы яго прызнаюць каралём шкоднікаў. Вожахна. Вы даглядзелі гэтае відэа да канца. Ну, дзякуй. Мо ў адной палаце ў навінках ляжаць будзем.